na żyć Twoim życiem, Panie, naucz, że drogą jesteś właśnie Ty. Naucz, że prawdy w Tobie trzeba szukać, bo drogą, prawdą, życiem jesteś Ty. Drogą, prawdą, życiem jesteś Ty. Nie obdarzy mnie Twej miłości, gdy jej ducha wzrastać z nas. Uweselisz naszej radości, drogowskazem jesteś każdy czas. Naucz nas żyć Twoim życiem, Panie, naucz, że drogą jesteś właśnie Ty. Naucz, że prawdy w Tobie trzeba szukać, bo drogą, prawdą, życiem jesteś Ty. Drogą, prawdą, życiem jesteś Ty. Każdy goni dziś za szczęściem, to na ziemi chce je mieć, A ja mam swe szczęście w niebie, Bóg tam kiedyś przyjmie mnie. Niebo, niebo, niebo dla mnie pragnę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. Niebo, niebo, niebo dla mnie pragnę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. rzekł Pan Jezus, że do nieba Czasem wciąż sprawy trudno wejść, lecz jak kocham swego Zbawcę, On tam kiedyś przyjmie mnie. Niebo, niebo, niebo dla mnie prawdę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. Niebo, niebo, niebo dla mnie prawdę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. choć Ci czasem nie wychodzi zdążyć wprost do nieba bram, czynię co tylko w Twojej mocy, a pomoże Ci Twój Pan. Niebo, niebo, niebo dla mnie pragnę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. Niebo, niebo, niebo dla mnie pragnę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. każdy goni dziś za szczęściem, tu na ziemi chce je mieć, a ja mam swe szczęście w niebie, Bóg Tam kiedyś przyjmie mnie. Niebo, niebo, niebo dla mnie pragnę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. Niebo, niebo, niebo dla mnie pragnę, wąs nie ustanie. Niebo, niebo, niebo dla mnie, niebo dla mnie jest. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я його не було Ян. І він прийшов, щоб засвідчити про світло, щоб підрихтувати для Пана досконалий народ. Брати і сестри, словом Мегатентфон розпочинаємо сьогоднішню святую мшу, урочистость народження святого Яна Хрестителя. Бог кличе людей, веде їх дивним чином своїми шляхами. Гэта Божае пакліканне асаблівым чынам выявілася ў жыцці нараджэння святого Яна Хрестителя, якое мы сёння святкуем. Мы таксама, кожны з нас, пакліканы быць сведкамі Хрыста і рыхтаваць яму дарогу да людскіх сэрцаў. Праслаўляючы Бога за цуд яго любові, дзякуем яму за тое, што ён выбраў і нас, каб мы былі ўдзельнікамі збаўлення і сведкамі яго Сына.
На пачатку святой мшы прадставім Пану Богу нашы інтэнцыі, з якімі сёння прыходзім да Христовага алтара. Падчас гэтай святой мшы асаблівым чынам будзем маліцца за нашых блізкіх памерлых. Адзін са святароў ахвяруе гэтую святую мшу інтэнцыі святой памяці Яна ў першую гадавіну пасля яго смерці і за памерлага Міхалькевіч Яна, прошваючы для іх радасць вечнага жыцця ў валадарстве Божым. Другі святар моліцца за памерлых у складковай святой мшы, менавіта за святой памяці Яніну, Леонарда, Мар'яна, памерлых сям'і Шукіловіч, Яніну Малышка, Анну, Эдварда, сям'і Фалевіч, Юзефа Асмольскага, Николая, Станіслава, Мечислава, Марыю, сям'і Герман, за памерлых сям'і Кузьміцкіх, Яна, Хелену, Марыю, Вітольда, Здзіслава, Вінцента, Эльжбету, Антонія, за памерлых сям'і Плявгу, Александра, Францішку, Александру, Медарда, за памерлых сям'і Снежку, Хенрика, Людмилу, Романа, Гановефу, за памерлых сям'і Ясінскіх, Яна, Ірену, Хенрика і Кароля, за Яніну, Леонарда, памерлых сям'і Шаверда, Рамуальда, Міскеловіча Двігу 3 месяцы пасля смерці, Міскелойць Яна, Мацкойць Яна, Юзефа Шукіловіч, Яна, Яніну, Францішка, Волоска Яна, Эдварда, Генриха, Станіслава, Валер'яна, памерлых сям'і Астрамович, Генриха Романовскага, памерлых сям'і Чаплінскіх, памерлых сям'і Рынкевич, Яніну Вацлава, памерлых сям'і Янковскіх, Валерія Дорняк, Яна Мартусевича, Михала Александра, памерлых сям'і Беланович, Марыю, Юзефа, Халену, памерлых сям'і Барковскіх, Яніну Сергея, памерлых сям'і Гончаровых, Мар'яну Петра, памерлых сям'і Тополь, сям'і Маркевич, Тополь, Романа Подгайска, Амелію Добролович, Марію Маркевич, Мар'яну Трус, Яна, Халину, Олега, Казимиру, Сергея, памерлых сям'і Жвірбля, Жаброўска Яна, Симончик Регину, Владимира и Валерия, Станкевич Владимира, Алину, Валерия, Георгия, памерлых сям'і Облонских, Рышарда, Зинаиду, Печкур Віктора ў 3 гадавіну пасля смерці, памерлых сям'і Рудковскіх, Яніну, Юзефа, Геннадія, Александра, Віктора, Міхала, Ядвігу, памерлых сям'і Чарняўскіх, Станіславу, Владимира, памерлых сям'і Селезнёвых, сям'і Мацкевич, Міхала, Чеслава, Александра, Тересу, Юлію, Анну, Вікторію, Віктора Безукойць, сям'і Юревич, Войтка, Клуйша, Кунюта, Яніну, Бернат Сергея 8 месяцаў пасля смерці, Яна Зеленко, памерлых сям'і Зеленка, Яна Салагубова, памерлых сям'і Салагубовых, Болеслава Маркевича, памерлых сям'і Маркевич, Бражыцкіх, Мордас, Вірбутович, Дануту Вайшнарович, Марыю Василевскую, Марыю Роберта, сям'і Петровскіх, памерлых сям'і Ганусевич, Петра і Халену, Антонович Яніну, Станкевич Аполлонию, Антонович Феликса, памерлых сям'і, Яна Абрамович, Яніну Будревич, Орлукович Яніну, Андрея Петра, Адамович, Буткевич Эдварда, Гановефу, Анатолія, Хелену, Козловскую Анну, Айдарович Ядвігу, Юзефа Бурдуку 2 месяц пасля смерці, сям'і Янковскіх, Семена, Юзефу, Файгініца Яніну, Мечеслава, Станкевич Францішку, Мечеслава Дворанского 22 гадавіну пасля смерці, Яніну Болзан 7 месяц пасля смерці, Владислава, Зофію, Віктора, Андрея, памерлых сям'і Болзан, Станіславу, Яна, Віктора, Юзефа, памерлых сям'і Аугуль, Марыю, Казіміра, памерлых сям'і Завадскіх, Александра Бурачевска, памерлых сям'і Бурачевскіх і Соколовскіх, памерлых сям'і Фалькоўскіх, Яна, Станіславу, Віктора, Мордас, Дануту, Юзефа, Лежневич, Яна, Купчалойць Яна, Софію Заблоцкую, дзень яе смерці, памерлых сям'і, Купчалойць Яна і Яніну, Андрея Козлова, Леонарду Прыходскую, Евгения Ванду, памерлых сям'і Гудэбскіх і памерлага Віктора Федаровича. Выпрошваем для наших близких памерлых Божию милосердность, каб Бог дараваў ім усе іх правіны і прыняў у сваё небеснае валадарство. Цяпер перапросім Бога за наши грахі, каб мы маглі годна скласці гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры,
помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Яки береш на себе грехи и свету, прими моление наше. Яки сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Аминь. Молимся. Добрый Боже, Ты послал святого Яна Хрестителя, ка подрихтовал Твой люд до престя Христа Пана, а дары Твой косел радостью Святым Духу, и накируй души всех верников на шлях избавления и супокою, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобой живи, владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. «Слухайте мене, виспи, прислухайтеся ви, далекі народи. Пан покликав мене з улоня маті, знутра її назвав моє ім'я, зробив вусне моє, як вострий меч, сховав мене у тіні своєї руки, зробив мене вибраною стравою, сховав мене у своїм ковчані і сказав мені: Ти слуга мой, Ізраїль, у Тебе я прославлюся. А я отказав: даремно я намагався, марно і на пустое тратив свою силу. Але закон мой у Пана, і узнагорода моя у Бога майго. А тепер, каже Пан, який створив мене уже од улоня маті слугой своїм, каб вернув для його Якуба, і собрав для його Ізраїль. І я прославився у очах Пана, а мой Бог став моєю силою. І он сказав: того мало, каб ти був слугой моїм, каб одновив потомство Якуба, каб вернув решту Ізраїля, я зроблю тебе святвом народу, каб збавлення моє досягнуло аж до краю землі. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створений. Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створений. Пане, Ти випробував мене і познав. Ти ведаєш, коли я саджуся і встаю. Здалек разумеешь мои думки,
Ці ідуть і адпачываю, ты са мною, і ўсе мае шляхі вядомыя табе. Слаўлю Цябе, Пане, бо я цудоўна створаны, бо Ты стварыў маё нутро і выткаў мяне ва ўлонні маёй маці. Слаўлю Цябе, бо я цудоўна створаны, дзівосныя справы Твае. Слаўлю Цябе, Пане, бо я цудоўна створаны. Ты добра ведаеш маю душу, не былі схаваны ад Цябе мае косці, калі ў таямніцы мяне стваралі, я сатканы быў у глыбіні зямлі. Слаўлю Цябе, Пане, бо я цудоўна створаны. Читание книги Деял апостолов. У тые дни Павел сказал, Бог призначил отцам нашим Давида королем, про якого и сказал, засвідчивши: «Я знайшов Давида, сина Ісея, мужа по серцю моєму, який виконає усе жадання моє». З його потомства, поводле обіцяння, Бог вивів для Ізраїля збавцю Єзуса. Перед ягоним прийстем Ян проповедовал хрост покаяния усему израильскому народу. Под конец своей деятельности Ян сказал: «Я не з'являюся тим, ким ви лічите мене, але вось за мною іде той, кому я не вартий розв'язати сандалі на ногах. Брати, сини роду Абрагама, і тие з вас, хто боїться Бога, нам послано слово збавлення гэтага». Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты, дитятка, пророком найвышейшего будешь названа, бо пойдеш перед Паном подрыхтовать шляхи Яму. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Альжбеце надышоў час нарадзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яе, што пан праявіў да яе такую вялікую міласэрнасць, і радаваліся разам з ёй. На 8-й дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі ягонага Захарыем. Але маці ягоная сказала ў адказ: «Не, але будзе названы Янам». І сказалі ёй, што няма нікога з сям'і яе, каго б называлі такім імем. І пыталіся на мігах у бацькі ягонага, як бы хацеў назваць яго. Ён папрасіў таблічку і напісаў: «Ян, імя яго». І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоныя, і развязаўся язык ягоны, і ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Усіх іхніх суседзяў ахапіў страх, і расказвалі яны пра ўсё гэта па ўсёй горнай краіне Юдэі. Усе, хто чуў, разважалі пра ўсё гэта ў сэрцах сваіх і казалі: «Што ж гэта будзе за дзіця? Бо рука Пана была з ім». А дзіця расло і ўзмацнялася духам, і заставалася на пустыні да дня з'яўлення свайго перад Ізраілем. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе.
Ладно, Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня отзначаем урочистость нараджэння святого Яна Хрестителя. Звычайна, калі у касцёле мы вспоминаем кагосьці са святых, то звычайна робім гэта у дзень іх нараджэння для неба, у дзень іх смерці. Аднак некалькі асобаў ёсць, якіх мы ушановваем таксама у дзень іх нараджэння тут на зямлі. Іх не так шмат. Вядома, гэта сам Езус Христус, нараджэнне якога мы святкуем. Таксама адзначаем нараджэнне Маці Божай. І трэцяй асобай менавіта з'яўляецца святы Ян Хрысціцель, нараджэнне якога мы таксама адзначаем як урачыстасць. Святы Ян Хрысціцель – прарок Старога Запавету і першы святы Новага Запавету. Прарок, але не адзін з многіх, якіх было шмат на працягу ўсяго Старога Запавету, але прарок асаблівы. Бо менавіта ён быў папярэднікам Езуса Хрыста. Сам Езус казаў пра Яна Хрысціцеля, што паміж народжанымі з жанчыны няма большага ад Яна Хрысціцеля. Менавіта Ян Хрысціцель прадказваў прыход Езуса Хрыста, Месіі, і таксама паказаў яго людзям. Дарагія браты і сёстры, гледзячы на тое, што святы Ян Хрысціцель быў прарокам яшчэ Старога Запавету, пералому навіта Старога і Новага Запавету, аднак і сёння ён застаецца для нас, хрысціянаў, добрым прыкладам для таго, каб наследаваць яго ў нашым жыцці. У першым чытанні мы сёння чулі словы з кнігі прарока Ісаі, якія хоць і не адносяцца непасрэдна да святога Яна Хрысціцеля, але менавіта вельмі добра падкрэслююць яго місію і як бы характарызуюць яго жыццё. Пан паклікаў мяне з улоння маці, знутра яе назваў маё імя, зрабіў вусны мае, як востры меч, схаваў мяне ў цені сваёй рукі. Браты і сёстры, памятаем момант наведвання Марыяй святой Эльжбеты. Калі Марыя падчас звеставання даведалася, што яе сваячніца Эльжбета таксама носіць пад сэрцам дзіця, у тую ж хвіліну паспяшыла, каб дапамагчы ёй. І калі Марыя ўвайшла ў дом Эльжбеты, то менавіта Ян Хрысціцель, які быў яшчэ ва ўлоне сваёй маці, адчуў прысутнасць Езуса Хрыста, адчуў прысутнасць Сына Божага. Узварухнулася ад радасці дзіця ва ўлонні святой Эльжбеты і на Духам Святым. Менавіта так, святы Ян Хрысціцель яшчэ ва ўлонні маці быў напоўнены Духам Святым. І таксама ўжо там ён як бы атрымаў сваю місію, якую ён верна спаўняў на працягу ўсяго свайго жыцця. Браты і сёстры, гэтая сцэна важна таксама і для нас сёння. Ці мы умеем бачыць і распазнаваць Езуса Хрыста ў іншым чалавеку? Ян Хрысціцель адчуў прысутнасць Хрыста ва ўлонні Марыі. Але і сёння Бог прыходзіць да чалавека, прыходзіць да нас у іншым чалавеку. Ці мы умеем распазнаць яго, убачыць аблічча Хрыста у нашых братах і сёстрах, якіх мы сустракаем. А з іншага боку, святы Ян Хрысціцель атрымаў ужо там, ва ўлоні святой Эльжбеты, атрымаў гэтую місію абвяшчэння, прапаведвання, менавіта пакаяння. І, дарагія браты і сёстры, мы таксама ад сакраменту хросту усе атрымалі падобную місію – быць сведкамі Езуса Хрыста, быць сведкамі ў нашым асяроддзі, дзе мы жывем. Напэўна, гэта нелёгка, але гэта нашае пакліканне. Пакліканне кожнага з нас быць менавіта светачам, святлом для іншых. Так, як сам Езус сказаў, вы святло свету, вы соль зямлі. Ці мы памятаем пра гэта пакліканне і стараемся па меры нашых магчымасцяў гэтае пакліканне спаўняць у нашым жыцці. Святы Ян Хрысціцель
таксама заахвочваў усіх да навяртання і пакаяння. І вельмі шмат людзей прыходзілі да яго і, прымаючы хрост у рацэ Ярдан, вызнавалі свае грахі і абяцалі навяртанне. І нягледзячы на тое, што святы Ян Хрысціцель, можна сказаць, быў вельмі папулярны ў той час, бо адусюль прыходзілі да яго людзі. Нягледзячы на ўсё гэта, ён заўсёды заставаўся поўны пакоры і даверу да Пана Бога. Сёння мы чулі ў другім чытанні словы апостала Паўла, які гаворыць пра Яна Хрысціцеля. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: «Я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось за мной ідзе той, каму я не варты развязаць сандалі на нагах». Святы Ян Хрысціцель быў свядомы таго, кім ён з'яўляецца, і таксама быў поўны пакоры, каб не ўзвышацца, але менавіта каб узвысіць і паказаць Езуса Хрыста, каб іншых прывесці да Езуса Хрыста. Як ён сам казаў, я голас, які кліча на пустыні: «Падрыхтуйце дарогу для Пана». І, дарагія браты і сёстры, таксама вельмі важна сёння і для нас гэты прыклад. Прыклад пакоры і даверу да Пана Бога. Святы Ян Хрысціцель цалкам даверыў сваё жыццё, бо адрокся ад усіх зямных прыемнасцяў, жыў, як мы ведаем, на пустыні і еў тое, што мог знайсці, саранчу і лясны мёд. Правёў так усё сваё жыццё, поўнае аскезы, поўнае пакуты. І праз гэта таксама паказаў свой давер да Пана Бога. Дарагія браты і сёстры, мы таксама павінны заўсёды усведамляць перад Богам, з аднаго боку, і нашу грэшнасць, і тое, што і усведамляць гэтую веліч Божую, перад якой мы прыходзім і становімся тут у нашай святыні. Дарагія браты і сёстры, святы Ян Хрысціцель менавіта быў тым, хто паказаў людзям Езуса Хрыста. Калі Езус прыйшоў да Ярдану, каб прыняць хрост з рук Яна Хрысціцеля, святы Ян Хрысціцель сказаў: «Вось баранак Божы, які бярэ на сябе грахі свету». Дарагія браты і сёстры, сёння мы таксама пачуем гэтыя словы. Пачуем гэтыя словы перад святой камуніяй. «Вось баранак Божы, які бярэ на сябе грахі свету». І перад намі будзе той самы Езус Хрыстус, пад постацю хлеба у Еўхарыстыі, але гэта той сам Езус Хрыстус. І сёння менавіта Ян Хрысціцель заахвочвае нас, каб мы прыйшлі да Яго, каб мы адчынілі для Яго сваё сэрца, каб мы дазволілі Езусу ўвайсці ў нашае жыццё, каб мы дазволілі Езусу Хрысту кіраваць нашым жыццём, весці нас праз нашае жыццё. Дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняя урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля, прыклад святога Яна Хрысціцеля умацоўвае нашу веру і прыпамінае нам аб тым, да чаго мы пакліканы як хрысціяне. Каб мы памяталі аб тым, што мы нашым жыццём павінны паказваць, кім ёсць Пан, іншых сваім сведчаннем весці да Хрыста, пазбягаць зла і наследаваць у нашым жыцці кожнага дня нашага збаўцу Езуса Хрыста. Няхай менавіта сённяшняя урачыстасць, калі мы ўспамінаем святога Яна Хрысціцеля, навучыць нас так, як ён, рыхтаваць дарогу да нашага сэрца для Хрыста, які хоча няспынна, нястомна прыходзіць да нас. Кожны дзень, кожную хвіліну ён хоча жыць у нашым сэрцы. Таму, слухаючы заклік святога Яна Хрысціцеля, адчынім для Хрыста нашыя сэрцы. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога,
z Dziewy Maryi i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany tak samo za nas przy Pąckim Pilacie, był zamuczony i pochowany i na trzeci dzień воскрес powodle Pisania i wzeszł na nieba, siedzieć praworucz Ojca i znów przyjdzie u chwale sądzić żywych i pomierłych. Jego włodarstwu nie będzie końca. Wierzę u Ducha Świętego, Pana i Żywotwórcu, jaki z Ojca i Syna pochodzić, jakomu razem z Ojcem i Synem należeć poklonienie i chwała, jaki przemawiał przez proroków. Wierzę w jedyny święty katolicki apostolski Kościół, wyznaję jedyny chrzest dla odpuszczenia grzechów, życia wiecznego w budущym świecie. Amen. До Бога, який об'явив свою милосердність, посилаючи Яна Хрестителя як попередника своего Сына, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за Святый Костел, как Он закликал всех людей до навертания и покаяния. Тебе просим. Молимся за Святого Отца, как Он неостомно обвещал свету Божией правды. Тебе просим. Молимся об моцной веры для молоді, как она завсёды выбирала добро и находила радость у споткания с Христом. Тебе просим. Молимся за переследованных христианов, как они отримали от Бога потребные ласки и заховали веру. Тебе просим. Молимся за всех, кто носит имя Святого Яна Хрестителя, за всех Янов, Янинов, как Бог одарует их своим благословением, всеми потребными ласками, а Святый Ян выпрошивал все потребные доброты у Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, за святой памяти Яна, первую годовину после смерти, за Михалькевич Яна, за всех померлых, за яких молимся в этой складковой святой мши. Как добрый Бог приняй их у свое небесное владарство. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы добро подрыхтовали свое сердце до встречи с Христом у святой коммунии. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, выслухай молитву Твоего Костела и учини, как Он сведчил у свете об Твоей присутности и любови до всех людей. Прос Христа, Пана нашего. Амен. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Небесный Отче, мы приносим на Твой алтарь ахвярные дары, ушановуючи народжение Яна Хрестителя, який предказав вестил прийсти збавці свету, який живе и владарить на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы заусюды всюди Тебе складали подяку. Пане святый Отче, всемогутный вечный Боже, прос Христа Пана нашего. Мы прославляем Твою величь, якую Ты изъявил у Яне Хрестителю, найбольшим сирот народжених от женщины. Ты его выбрал и освятил,
каб ён падрыхтаваў дарогу Христу. Ян яшчэ ва ўлонні маці узрадаваўся прысутнасці Збаўцы, а яго нараджэнне прынесла радасць многім. Ён адзін з усіх прарокаў паказаў людзям ягнё, таго, хто бярэ на сябе грахі свету. Я нахрысціў таго, хто устанавіў сакрамент хросту, вадою, якая праз гэта атрымала моц асвячэння, а праліўшы ўласную кроў, даў найпрыгажэйшае сведчанне аб Хрысце. Таму за анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что чинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Пам'ятай, Пане, про костер Твой рассеянный по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і про всіх, хто від вас одійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили уділ у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святым Юзефом і Обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен.
пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяко неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить с упокоем и едностью, який живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось поранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословене покликане на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будешь жены, Езу хостые, Ты наш откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога. Села колемяне, пойду брать цветы и все. Тогда там в конце. Где ты будешь? Я на Хайде. Не, я на первое. Я на первом. Ой, я ж не свою. Добре, я на первое. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты, Бога человек. Славься Христе, зараз и навек, хосты сокрыты.
человек, будь же прославленный небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Ты наивысшейший, ты наивысшейший, ты наивысшейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спяем, бо ты наивысшейший наш Бог. Ты наивысшейший, ты наивысшейший, ты наивысшейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо ты наивысшейший наш Бог. Молимся. Усемогутный Боже, у свято народжения святого Яна Хрестителя, Ты умацовал нас на гостине небесного ягнят и наполнил святой радостью. У учеников мы все глубей познавали, что Христос, якого Ян предказал, з'является краницею нашего одраджения, який живей володарить на веки вечные. Амен. Дякую всім за дар супольної молитви під час цієї святої мши. Ще раз для всіх Янов, Янинов. Сьогодні так само і у Данути ім'янини. Хотів би пожадати Божого благословення на кожен день всіх потрібних ласкав. Заступництва Матері Божої во всіх добрих справах і нехай святий опікун випрошує усі потрібні ласки на кожен день вашого життя. Тепер буде висловлено святейшого сакраменту і набоженство червінське. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и у Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, единый Божа, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, Сына Отца спредвечного, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, во лоне Девы Матерь Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, со Словом Божьим истотно з'єднаное, змилуйся
змилуйся над нами. Сердца Иисуса безмежной величи, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, вся либо найвышейшего, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, доме Божий, брама неба, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, полымнеющее вогнище милости, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, справедливости и любови скарбница, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, добрыни и любови полное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, учит цнотов глубиня бездонная, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, усялякой хвалы наидостойнейшее, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, володар изъеднания всех сердца, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, уякивуся скарби мудрости и милости, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, уякимуся полнота богоства, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, уподобання Отца Небесного, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, с полноты якого мы все отримали, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, правд вечных вышиняв, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, терпливой и великой милосердности, змилуйся над нами. сердца Иисуса, щедрое для всех, кто до Тебя звертается, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, криниця життя и святости, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, умилостивление за грехи наши, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, наполненное снявагами, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, злочинствами нашими измученное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, послухмяное аж до смерти, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, дидой пробитое, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, криниця усялякого сутешения, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, життя и воскрешение наше, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, супокой и поеднание наше, змилуйся
Сердца Иисуса, збавление тых, кто на Тебе сподяется, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, надія тих, хто в Тобі помирає, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий, покорный сердцем, Учини сердце наше до Твоего подобными. молимся. Всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобой живи и владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Та поможи, каб як найхудшей вернулись вони в батьковський дом. Будь володаром для тих, хто помилково ці праздня згоду одлучився від Тебе, приведи їх до пристанку правди і єдинства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир. А дари костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой і згоду, учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Йому хвала і пошана навіки. Амен. Гетий величний сакрамент, умашануймо щиро все, тратить моц старое право, Божо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясем. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, да Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, в найсвятейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь и владариш на веки вечные. Амен.
Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Паважаних ksiądz proboszcz Jan, wіншуємо від щирого серця вас з ім'янинами. Жадаємо вам моцного здоров'я. Нехай на вашому шляху зустрічаються тільки спогадливі, милі, добрі, адекватні люди. Нехай усі ваші надії і мари здійсняються як мога лепей. Нехай Пан Бог допомагає вам у ваших справах і починаннях. Нехай Маті Божа і Пан Єсус опікуються вами, вашими родними і близькими. І, як кажуть, кожен солдат повинен марити стати генералом. Ми жадаємо вам, щоб ви марили і стали кардиналом. З ім'янинами вас! Dziękujemy, że jesteście z nami. Nie umiemy dużo mówić, ale za to szerzy. Niechaj nam księdza proboszcza dobry Pan Bóg szerzy. Niech prowadzi go codziennie do jasnego nieba i niech ześle tyle łaski i jemu potrzeba. Нех Пан Бог наш на небе, втёнж опекун даже тебе, а Мария, ксенже наш, нех цин возьми под свой плащ. Мы за сень просим и сами, абысь был то завше з нами. Шенць Боже. Długi szereg lat, za trudu w tyle, poświęceń tyle, oby Ci Pan Bóg przedłużył długi szereg lat. My tylko kwiaty wdzięczności składamy Ci. My tylko kwiaty wdzięczności składamy Ci. Усіх дзяцей запрашаю сюды, хто ёсць у касцёле. Падходзьце, хто ў касцёле стаіць, падходзьце сюды, таксама маленькі падарунак салодкі возьміце. Да хадзі сюды, не бойся, ніхто тебе тут нет.
Drogi księże proboszczu, w dniu Twoich imienin w imieniu chóru parafialnego chcemy Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech każdy nowy dzień będzie piękniejszy niż poprzedni. Niech otaczają Cię prawdziwi przyjaciele, którzy podadzą Ci dłoń, gdy będzie ciężko. Życzymy wiele powodów do uśmiechu, bo uśmiech sprawia, że świat stanie się bardziej kolorowy. Życzymy sił w dźwiganiu codzienności. Życzymy światła Ducha Świętego w głoszeniu Słowa Bożego, który dzięki Tobie do nas trafi. Życzymy także zdrowia oraz wiele szczęścia, czyli bliskości Jezusa, bo tylko On jest prawdziwym, daje nam prawdziwe szczęście. Szczęść Boże! Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Ze szczerego serca składamy życzenia. Niech wszystko, co smutne, niech wszystko, co trudne, w radość się zamienia. Niech co smutne, niech wszystko, co trudne, w radość się zamienia. 100 lat. Chciałby, drogie braty i siostry, szczerze podziękować Ci za to winszowanie, za wielmi przyjemne, ciepłe słowy i dzieciom, i dorosłym. Усім вам, дорогі брати і сестри, не тільки за сьогоднішнє пожадання, сьогоднішнє слово, але в ogóle за те, що ви є, за кожну вашу усмішку, за добре слово, за вашу підтримку. Дякую за всюди Пану Богу, за те, що навокал стільки добрих, цудовних людей, з якими я зустрічаюся кожен день. Дякую вам від всього серця за це, і єдине, чого прошу, це підтримки у молитві, бо, справді, молитва вельми допомагає, вона вельми потрібна. Тому прошу об молитві надалей і за себе, і так само молитися за усіх святарів, і молитися так само об нових покликаннях до святарства, щоб завжди були ті, хто буде обвіщати Боже Слово, хто буде здійснять святые сакраменты и давать нам Иисуса Христа. Еще раз усім от всего сердца великий дякуй. Похваленный Иисус Христос. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie. Światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci acznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna